Улада на местах повинна больш актыўна прыцягваць знешныя ресурсы для развіцця сваіх тэрыторый. Пра гэта ішла гаворка падчас круглага стала. Тут абмяркоўвалі адзін з фактараў развіцця паўднёва-ўсходняга рэгіёна вобласці, а дакладней тэму мясцовых ініцыятыў і партнёрства. З падрабязнасцямі Таццяна Сергейчык. У Магілёў прыехала цэлая каманда з Міністэрства прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя, а таксама з прадстаўніцтва праграмы развіцця ААН у Беларусі. За круглым сталом, які яны арганізавалі для кіраўніцтва паўднёва-ўсходніх раёнаў Магілёўскай вобласці, ішла сапраўдная вучоба, тлумачылі, як прыцягваць знешнія рэсурсы, як узаемадзейнічаць з рознымі міжнароднымі фондамі. Аднак у першую чаргу трэба зацікавіць насельніцтва да зялёнай эканомікі. Есть масса способов для того, чтобы привлечь население к инициативе самим высадить клумбы в городе или в каком-то районном центре. Но для всего этого нужна инициатива в первую очередь первых лиц администрации того или иного района. И все это вместе и повлечет развитие экономики, безусловное создание новых рабочих мест. У Магілёўскай вобласці працуе шэраг ініцыятыў, які фінансуе ПРААН. Хутка ў Слаўгарадскім раёне пройдзе кірмаш мясцовых ініцыятыў. Инициатив их предполагается быть не менее 15, прежде всего будут направлены на развитие туристического и экологического потенциала этих районов. Кожному району порекомендовали скласти так званую уласную карту развития своих территорий, хай на первый погляд с немагчимыми амбициозными проектами. Татьяна Сергейчик, Валерий Яромин, Новини регион.